Новыя Агарэвічы або Свержан. Гэта маленькая, зусім звычайная вёсачка в Агарэвіцкім сельскім савеце, акружаная лясамі, якая мае сваё далёкае мінулае, якое, магчыма, і дало ёй назву. Складаецца з дугападобнай, з двух бакоў забудаванай вуліцы, да якой прымыкаюць два завулкі. Існуе легенда, што некалі прадавалі ў гэтых месцах зямлю. І першы купіў яе чалавек з вёскі Свержань, што на Случыне. Так называлі новую вёску Свержань, а яе жыхароў свержэнцамі, і толькі пазней перайменавалі ў новыя Агарэвічы. Вёска маніць да сябе сваёй прыгажосцю, сваёй прастатою. З году ў год, на жаль, меншая колькасць жыхароў, але вёска з надзеяй глядзіць у будучыню. Былы старшыня калгаса імя Кірава Міхаіл Міхайлавіч Кунцевіч некалі ахрысціў гэты населены пункт вёскай камуністычнай працы. Няхай жа як мага даўжэй жыве гэтая маленькая вёсачка, блізкі і дарагі сэрцу куточак для тых, чый лёс звязаны з гэтымі мясцінамі.